Сабаленка сенсацыйна вылетела з Ролан-Гарос і цяпер нават падумвае закончваць кар'еру. Калаба братоў Протасаў і Віктара Ганчарэнкі. І як галоўная трэнер зборнай Беларусі па гімнастыцы пракаментавала байкот з боку украінскай спартсменкі. Гэта ютуб канал Шаснок, мяне зовут Ярослав Пісаренко, вітанкі ўсім, рушым наперад. У нас тут Сабаленка поплыла, нават кар'еру скончыць захацела. І гэта нават не клікбейт. Але давайте ўсё па парадку. Беларуская тэнісістка заходзіла на Ролан-Гарос у статусе галоўнай зоркі і галоўнай фаварыткі. У мінулым годзе яна прайграла тут Коры Гауф, зараз мела намер разжыцца ўжо 5-м трафеем Гранд-слэма і першым Ролан-Гарос. Але не ўсё так проста. Ужо ў чвэрцьфінале Арына вылетела. Мацней за яе аказалася маладая расійская тэнісістка Дыяна Шнайдер. Яна 23-я ракетка свету. І ў пачатку гульні у Сабаленкі ўсё было пад кантролем. Яна забрала першы сет 6-3, у другім вяла 4-3. Падавалася, закрывай гульню і ідзі піць французскае віно ў якім-небудзь лакшры месцы. Але ў Парыжы падняўся моцны вецер і падача Сабаленкі пачала барахліць. Мабыць, гэта быў вецер перамен. Прабачце, гэта жартик. У другім сеце Шнайдер дабралася да брейкпоінта. А па Сабаленцы было вельмі добра відаць, што яна поплыла. Беларуска адразу пачала крычаць нешта ў бок свайго бокса, вінаваціць ва ўсім Мірнага і Дуброва, але тыя сядзелі як камні, а ніводнай эмоцыі, проста профі. Але пасля Сабаленка сказала, што размаўляла сама з сабой. Здесь не укорачивай, блядь, надо было укорачивать. Я сама с собой разговариваю вообще. Другі сет яна прайграла 5-7, а ў трэцім пачалося сапраўднае пекла. 0-6 у парты, унутры 10 прайграных геймаў запар. Такога не было ажно з 21-го года. Канешне, тэнісістка была незадаволена сабой. Ну а здесь Хвалинская и потенциально Шнайдер. 0-30. Калі не зразумела, Сабаленка крыкнула: «Ты мяне задаўбала, Арына!» Ось так вось. Вельмі эмацыйная і звонку падаецца балючая паразка. Пасля матча тэнісістка сказала наступнае: «Ніякіх думак, ніякіх эмоцый, я хачу прямо зараз кінуць тэніс. Паглядзім праз некалькі дзён, спадзяюся, я змагу вярнуцца». І вось што яна яшчэ казала: «Магчыма, заўтра ўвесь дзень правяду, знішчаючы ўсялякае. Можа, паможа, можа, не. Карацей, Арыну шукайце ў парыжскіх барах». Што там яна любіць? Тэкілу. Пры гэтым на яе словы наконт скончвання кар'еры адрэагавала Вінус Уільямс. Магчыма, перад прэс-канферэнцыяй ёй варта было б даць сабе крыху больш часу, бо я не думаю, што яна сапраўды хоча сысці з тэнісу. Гэта было б трагедыяй і для яе, і для тэніса. А як бы вы адрэагавалі, калі б Сабаленка раптам вырашыла скончыць кар'еру? Вядома, у яе шмат і заўзятараў, і хейтараў. Цікава, якія б эмоцыі выклікаў вось гэты раптоўны сыход прымы. Але гэта толькі размовы, бо, канешне, Сабаленка нікуды не сыдзе. Будзе пальцамі трымаць гэтую ракетку. Так, а зараз мульцівёрс беларускага спорта. Браты Протасы прыехалі ў Беларусь і сустрэліся з галоўным трэнерам зборнай. Ну і не хакейнай зборнай, бо ў хакейнай зборнай пакуль няма трэнера, калі памятаеце. Карацей, да Віктара Ганчарэнкі браты Протасы завіталі. Илья Протас сказал: «Он спрашивал о разных хоккейных нюансах о прошедшем сезоне. Мы его поблагодарили за приглашение. Было приятно побеседовать. Видно, что Виктор Михайлович человек открытый, пообщались классно». Алексей додал: «Мы следим за футболом и были очень рады его назначению. Раньше следили за его работой и радовались успехам в ЦСКА и других клубах. А когда узнали, что его назначили главным тренером национальной сборной, обрадовались. Это классная новость». Ну и так само хоккеисты сказали, что будут там сачыць за ближайшими матчами сборной. Буркіна-Фасо и Сирия, памятаем. Мы, до речі, так само будем сачыць, калі што, у графіку ўжо стаіць выпуск з Геннадзем Туміловічем, таму раскладзем все, як мае быць ужо пасля гэтых гульняў. А калі вы хочаце сачыць за зборнай, але матч, напрыклад, глядзець не зможаце, мабільны дадатак Трибуны вам у дапамогу. Там і матч-цэнтр, і навіны, ўсё мега актуальнае, карацей, must have. Спасылачка будзе ў апісанні. А мы працягваем пра Протасаў. У іх у Мінску цэлая праграма. Яны брамніку зборнай пенальці білі, вось Ганчарэнка назіраў. Пасля былі на цырымоніі закрыцця сезона Дынама Джуніверс. І гэта толькі тое, што можна ў іх інстаграме пабачыць. А так, мяне, конечно, вельмі падкупае, што свае НХЛаўскія вакацыі Протасы праводзяць у Беларусі. Такія, ведаеце, даволі простыя хлопцы. А яшчэ Ілля Протас, дарэчы, падзяліўся меркаваннем наконт патэнцыйнага вяртання хакейнай зборнай Беларусі на чэмпіянат свету. Мы пра гэта таксама казалі ў мінулым выпуску. Дык вось што сказаў малодшы Протас. Асабліва, калі бачыш, колькі майстравітых гульцоў з'явілася ў Беларусі, многія з'язджаюць у Паўночную Амерыку, нехта дамінуе ў КХЛ, з'явіліся маладыя хлопцы, якія разам са зборнай з часамі маглі б змагацца за высокія месцы на чэмпіянатах свету. Чакаем, калі зборную дапусцяць да ўдзелу ў чэмпіянаце свету. А як вы думаеце, калі зборную бліжэйшых
бліжэйшым часам вярнуць на чэмпіянат свету. Якія вынікі пакажа гэта каманда? Вось гэтая новая плеяда гульцоў. Бо каманда сапраўды змянілася, ды і увогуле на хакей міжнародны бан, мне падаецца, амаль ніяк не паўплываў. КХЛ як існавала, так і існуе, у Дынама рэсурсаў таксама менш не стала, нават падаецца больш. Ну і колькасць беларускіх прадстаўнікоў у НХЛ таксама толькі павялічваецца. Далей нейкая дзіўная гісторыя Еўгена Шыкаўкі. І не толькі яго, насамрэч. Доўгі час беларускі форвард быў легендай Кароны, але з апошняга сезону выступае за Заглембе з Сасноўца. Каманда гэтая, вельмі нейкая дзіўная. Па-першае, сам Шыкаўка перайшоў у гэтую каманду не проста так. Ён расказваў пра добрыя умовы, якія яму тут прапанавалі. Таму выглядала так. Да, гэта D3, але праекцік нібыта файны. Клёвая база, ў канцы канцоў, стадыён. Больш за тое, бюджэт клуба на сезон складае каля 3,5 мільёнаў даляраў. У польскім D3 такіх бюджэтаў больш няма. Казалася б, што можа пайсці не так. Але за сезон 25-26 Заглембе змяніў ажно 4 трэнераў. Напэўна, недзе Юрый Чыш зараз запляскаў у далоні, не? Шыкаўка ў гэтым сезоне аформіў 10 мячоў, і хоць ён ледзь не галоўная зорка D3, вынік на фоне ўсёй астатняй лігі даволі сціплы. Але то не галоўнае, бо Заглембе па выніках гэтага сезона вылецеў у D4. І пасля гульні фанаты прымусілі гульцоў зняць свае кашулі. Бо Польша ёсць нейкая такая традыцыя футбольных хуліганаў, калі яны прымушаюць гульцоў здымаць кашулі, выглядае гэта прыблізна вось так. Што будзе рабіць далей Шыкаўка, не надта зразумела. У яго яшчэ год па кантракце, але D4 для яго гэта, падаецца, ўжо занадта. Проста вось што цікавае, некалькі гадоў таму у Заглембе працаваў яшчэ адзін беларус. То быў Александр Хацкевіч, і яго камеа ў клубе было вельмі кароткім, але вельмі феерычным. Хацкевіч узначаліў каманду, калі тая шла на апошнім радку D2 і быў звольнены ўжо праз 3 месяцы. Адбылося гэта адразу пасля таго, як на базу Заглембе прыйшлі раззлаваныя фанаты і адбылася бойка Шрёдзінгера такая. Бо нехта казаў, што яна адбылася гэтая бойка, нехта казаў, што нічога такога не было. Карацей, калі вы беларускі футбаліст ці трэнер, лепей абыходзьце Заглембе Сасновец бокам. Нічога добрага вас там не чакае. Ну і, канешне, вельмі хутка у нас чэмпіянат свету по футболе. Конечно, это галоўная падзея. І пакуль беларуская зборная там удзелу не прымае, мы раскажам, хто з гульцоў датычных да беларускага чэмпіяната трапіць на гэты мундзіяль. Гэта, конечно, зразумела, Абдукадыр Хузанаў, зорка Манчестер Сіці, але яго вы без мяне ведаеце. Хто яшчэ? У зборнай Узбекістана будзе гуляць Шэрзон Эсанаў. У Беларусі ён выступаў у Брэсце, прыехаў рэанімаваць кар'еру пасля няўдалага этапу ў Расіі. За 9 гульняў у брэсцкім Дынама выбіў 2 асіста. Пасля, у студзені 26 года, Эсанаў вярнуўся ва Узбекістан. У 10 матчах там забіў 4 галы. У нацыянальнай камандзе Узбекістана ён толькі дэбютаваў, і яго ўзялі адразу на чэмпіянат свету. Далей прынц Квабена Аду, форвард з Ганы. У 21 годзе ён перажыў цяжкую траўму калена, пакутаваў праз яе 2 гады, нават думаў завяршыць кар'еру, але ў 23 годзе падпісаўся з Іслачу. У 14 гульнях выбіў 6+3 і паехаў далей. Транзітам праз украінскі Крыўбас заехаў у Вікторыю Палзень. Дарэчы, што цікава, паводле трансфер-маркета прынц пакінуў Іслач бясплатна. Але ўжо праз год Вікторыя заплаціла за гульца 700 000 еўра. Таму гульцоў рэанімаваць у Беларусі нібыта ўмеюць, а вось грошы зарабляць далёка не заўсёды. І яшчэ што тут важна дадаць. Калі вы жывеце ў Варшаве і шукаеце добрую кампанію, у якой можна паглядзець адкрыццё чэмпіяната света, то мы разам з Сашам Івулінам чакаем вас у стендап-клубе «Локал». Там для вас пракаментуем гульню «Адкрыццё». Спасылка на квіточкі ў апісанні. Чакаем усіх. Далей вельмі цікавы момант. Галоўная трэнер зборнай Беларусі па гімнастыцы Ірына Ліпарская расказала пра вяртанне каманды на міжнародныя спаборніцтвы пад дзяржаўным сцягам. І яна пракаментавала той момант, калі украінская гімнастка адмовілася слухаць беларускі гімн. Мы аб гэтым крыху раней рассказывали. Дык вось што сказала Ліпарская. Наши дети в этом в войне участие не принимают. Они, как и украинцы, тренируются с утра до ночи. И ничем другим, в том числе политикой, не занимаются. Наши дети ничем не отличаются от украинских. Мне бы хотелось, чтобы они дружили, но пока это
это невозможно. Мы своих детей учим улыбаться, дружить, сочувствовать, переживать их боль как свою. Пусть политики скорее уже разберутся между собой. Мне очень хочется, чтобы новое поколение росли в любви, дружбе и согласии, но только не в ненависти. Ведаеце, за все гады войны я прочитаў шмат абраз розных беларускіх трэнераў ці спартсменаў, калі яны злуюцца, чаму гэта да беларусаў так вось змянілася стаўленне. Што адбылося? Той ж Шантарович, напрыклад, галоўны трэнер Весляроў, казаў, што раней так сябравалі, а зараз у яго ўсе сукамі сталі, якія ў лепшым выпадку беларусаў ігнаруюць. І вось інтэрв'ю Ліпарска мне падалося нейкім больш эмпатычным. Зразумела, яна расказвае там пра палітыку, нічога не можам зрабіць, але ў гэтых словах сапраўды ёсць нейкая эмпатыя, ну, прынамсі, мне так падаецца. Но их, украинцев, боль можно понять. Слава богу, мы в их обуви не ходили, мы им очень сочувствуем. Они не хотят этого понимать, не хотят этого видеть. Им кажется, что они в одиночку бьются со своей бедой. Дети-то в чем виноваты? Я даже предлагала им приехать в Минск, тренироваться 24 числа 22 года в 4 утра. Я позвонила Ирине Ивановне, главному тренеру сборной Украины по художественной гимнастике. Но она сказала, что мы враги. Я очень хотела им помочь. Сейчас Ирина Ивановна не хочет с нами общаться. Мы не возражаем. Наша помощь будет оказана безоговорочно в любой момент, как только они этого попросят. Карацей, можа гэта мне ўсё падаецца, можа я гэта просто хачу так побачыць, але нібыта такія добрыя словы, што нейкая хаця б прага да салідарнасці ўнутры беларускага спорта яна ўсё ж такі ёсць. Зразумела, адкрыта паказваць яе зараз у Беларусі гэта немагчыма. Ну вось хіба толькі нейкія такія падаваць сігналы адэкватнасці. Ну, хоць так. Будзем лічыць, што гэта добрая навіна. Дзякуй вяліка, што паглядзелі гэты відос. Падпісвайцеся, ставце лайки, пішыце каментары, гэта нам вельмі дапамагае. І будзем разам чакаць іншых добрых навін. Пакуль.